Так, а што гэта за птушкі? Адчапіцеся ад мяне, валацугі, што я вам зрабіў-то? Як і большасць з вас, я нават не чуў раней, што такое гэта тэрарыя. Назву бачу толькі, можа, у якіх навінах ці на распродажы ў Steam, але нават не меў уяўлення, пра што гэта гульня. Гэты тэкст я пішу, пакуль пампуецца ўсяго 440 мегабайт. Я што, вярнуўся на 20 год таму, бо ў параўнанні з соткай гігоў, што трэба некаторым праектам, зараз гэта нават не лічба. Дык з чаго ты, Рудзі, увогуле ўзяўся за гэтую тэрарыю, на секундачку, 2011 года. А што, калі я вам скажу, нібыта яна да гэтага часу карыстаецца неверагоднай папулярнасцю ў свеце. А што, калі яшчэ я вам скажу, нібыта яна ўзначальвае спіс з тым па колькасці рэцэнзій на яе, і гэта лічба не будь якая. А як вы зразумелі з назвы роліка, цэлы матка яго бяры 1 мільён водгукаў ад гульцоў. Менавіта з гэтай прычыны я і набыў сабе гэты хіт, каб паказаць табе, мой мілы глядач, што такога ў гэтай гульні, чаму увесь прагрэсіўны свет працягвае яе набываць і набываць. І каб вы зразумелі ўзровень, 97% з гэтага мільёна рэцэнзій станоўчыя. Яшчэ раз уважліва, больш за 900 000 чалавек зайшлі ў Steam, націснулі падабайку і напісалі цёплыя словы пра гульню. Вітаю, сябры, я Рудзі, наліце сабе на гэты раз, што трапіць пад руку, а я паспрабую разабрацца і распавесці без нахабных спойлераў, а то так і памраце неадукаванымі, што такое тэрарыя і як у яе гуляецца ў 2022 годзе. Я ведаю, што ёсць людзі, для якіх піксельная графіка ці піксельныя тэкстуры выклікаюць боль. Гэта трэба перацярпець. Сабярыце ўсю сваю волю ў кулак і рушма наперад, бо справа тут зусім не ў графоніі. Тым больш тэрарыя, як прамы прадаўжальнік ідэй таго самага Майнкрафта, можа запісаць сабе гэта на карысць. Яна будзе выглядаць аднолькава спецыфічна як тады, так і праз 10 год, да і праз 20, пэўна. Для пачатку, безумоўна, трэба стварыць сабе персонажа і падсяліць яго ў новаствораны свет. Гэта гульня так званая пясочніца, то бок геймер па сутнасці забаўляе сам сябе. Не чакайце тут сюжэтаў, сур'ёзных квестаў і паслядоўнага развіцця ўсяго вакол вас. Вы з'яўляецеся пасярод нейкага лесу, у руках сякера, кірка і меч. А далей, маўляў, разбірайцеся самі, што тут рабіць. Ну, калі ёсць кірка, то ёй, верагодна, нешта можна біць ды капаць. Такім чынам мы даведваемся пра першы асноўны напрамак гульні, здабыча ўсяго, што вас атачае. Калі вы пачынаеце капаць зямлю, то і атрымаеце зямлю як матэрыял. Будзеце біць камень, атрымаеце іх жа сабе ў інвентар і так далей. Як вы, я думаю, уже пачынаеце здагадвацца, рэсурсаў тут будзе шмат. Розных, і іх трэба будзе шукаць, здабываць і збіраць. Сякера, каб рубіць дрэвы і атрымліваць драўніну. Меч як першая зброя для таго, каб адбівацца ад ворагаў, якія амаль што адразу тут з'яўляюцца. Пра тое, што гэта не проста пясочніца і здабывач, так бы мовіць, а яшчэ і выжывач, вы даведаецеся, як гэта і трэба. Без папярэджванняў і калі вас заспее ноч. З усіх бакоў палезуць монстры, хто пешшу, хто з брыючага палёту з адной відавочнай мэтай вас забіць. Гульня будзе намагацца гэта зарабіць кожны божы дзень і ноч. Сотні тут доўжацца 24 хвіліны, так што доўга пачыліць у бяспецы сонечнага святла не атрымаецца. Ды і пры прасоўванні далей па мапе ў пошуках усяго новага вы абавязкова будзеце знаходзіць і новыя віды монстраў. Яны, зразумела, не будуць пытацца пра ваш узровень і наяўнасць будь-якой сур'ёзнай зброі ці брані, але пра гэта будзе намякаць змена біёма. Як паведамляе часопіс «Народны доктар» у нумары ад чэрвеня 2003 года, біём – гэта сукупнасць экасістэм адной прыродна-кліматычнай зоны. Гаворачы прасцей, у камп'ютарных гульнях гэта лакацыі з унікальнымі монстрамі, раслінамі і асяроддзям. Напрыклад, як гэта пустыня, ці стартавая звычайная лясная лакацыя, ці вось гэтая зімовая, ну і так далей. Па логіцы гульні вы павінны былі ўжо падрыхтавацца да сваёй першай ночы, але адкуль ж вам гэта ведаць, калі гульня нічога пра гэта і не кажа? Добра, што я хоць крыху чуў нешта пра Майнкрафт. Нам трэба збудаваць сабе будь-якое жытло. Хрен з тым жытлом, проста сцены, каб тыя пачвары, што прыходзяць з цемры, не маглі да нас дабрацца. І будаваць мы іх будзем якраз тых матэрыялаў, што і здабудзем. Вы можете будаваць што заўгодна і дзе заўгодна, калі не чапляцца да дробязяў. Тэраформінг, то бок пераўтварэнне ўсяго навокал пад свае патрэбы, з чаго па сутнасці выцякае назва гульні тэрарыя. Тут, здаецца, можна капаць, зноў капаць і тут жа нанова нешта будаваць, ствараць пагоркі, лагчыны, сцены, пячоры,
што хаціце. Тое ж самае датычыцца і будынкаў. Тут увогуле атрымліваецца нейкі Sims. З вами пачынае гульню гід, то бок просто NPC чубрык, звярнуцца да якога за дапамогай і парадам я здагадаўся далёка не адразу, а зрабіўшы ўжо шмат чаго самастойна. Але хадзіў і здзіўляўся, якога лесуна нейкі мужик ходзіць амаль што за мной, страляе па монстрах, але больш ніяк сябе не праяўляе. Ён і распавядзе, калі я выпадкова націснуў на яго правай кнопкай мышы, што нам трэба будаваць хаткі, у якія прыйдуць новыя карысныя нам жыхары. Іншых мы тут трымаць і карміць не будзем, то бок розныя гандляры, кавалі, піратэхнікі і так далей. Але ж трэба выканаць некаторыя умовы. У гэтай хаце павінна быць хоць якія сцены, стул, стол, чарка са шкваркай ды штучнае святло. І тады сюды прыйдзе новы жыхар. Па сутнасці галоўнымі падказкамі, што тут рабіць, з'яўляюцца дасягненне з тым. Зрубі першае дрэва. О, можна рубіць дрэвы. Апрані сет брані. О, недзе тут павінна быць браня. Ну і так далей. Шмат момантаў, які ёсць у тэрарыі, нас хто бачыў ужо не адзін і не два выжывачы, не здзівяць. Але тады ў 2011 годзе яны здаваліся яшчэ дзіўнымі, новымі, мо не зусім рэвалюцыйнымі, бо ўжо існаваў Майнкрафт. Але ж адна з галоўных складанасцяў зноў-такі зараз не дзіўная з'яўляецца адсутнасць якой паслядоўнай і зразумелай сістэмы крафта. Дакладней, сістэма ёсць, але вы пра яе хрэн даведаецеся. Рэцэпты ці нейкая адэкватная вікі ва ўнутры самой гульні адсутнічае. Звычайны ланцуг дзеяння выглядае так. Мы бачым прадмет, які хочам стварыць, і бачым тыя матэрыялы, якія нам для гэтага патрэбны. І калі гэтыя матэрыялы самі састаўныя, то не будзе праблемы даведацца, з чаго іх зрабіць ці што нам трэба здабыць. У тэрарыі жа гэты ланцуг ідзе ззаду наперад. Вы не даведаецеся нават пра існаванне таго самага прадмета, які можна стварыць, пакуль выпадкова не атрымаеце усе патрэбныя на яго матэрыялы, ды і трэба фізічна знаходзіцца якраз каля той майстэрні, дзе гэты прадмет можна стварыць. Усё так, розныя рэчы і вырабляюцца ў розных месцах, каля верстакоў, печаў, кавадлаў і так далей. То бок можна проста не там апынуцца і не туды торкнуць і даведацца толькі праз якія сотні, што ты мог ужо даўно сабе нешта стварыць. Як вы, я думаю, здагадваецеся, каб паставіць тую ж самую печку для выплаўкі металаў, трэба выпадкова назбіраць патрэбныя на гэтую печку рэсурсы. Там і так шматузроўневая сістэма крафту, якая безумоўна ускладняецца поўнай адсутнасцю рэцэптаў. І калі гэта нават можна патлумачыць нібыта ўсё як у жыцці, дзе чалавецтва ўсё вынаходзіла паступова праз спробы, памылкі, пакуты, то ёсць адзін момант. Тое чалавецтва хоць запісвала, як зарабіць тое, што ўжо навучылася, безумоўна, пасля таго, як пачалі маляваць закаручкі. А ў тэрарыі, нават калі вы нешта ўжо і вынайшлі, дык яно і знікне са спісу, як толькі не будзе хапаць рэсурсаў. Дзякуй за тое, што робіце наша жыццё ў гэтай гульні лягчэй. Я разумею, што такі падыход створаны з адной мэтай – прымусіць геймера вандраваць, вывучаць свет, капаць, паўсці ва ўсе бакі, куды можна здабываць і збіраць усё, што бачыш. Гэта відавочна. Але, напрыклад, што рабіць, калі ў вас няма часу у колькасці дадатковага жыцця на вывучэнне ўсяго ў тэрарыі, бо гэта можа быць праблемай. Існуюць, безумоўна, куча вікі ў інэце з морам схем, спісаў матэрыялаў, крафта, але ж гэта не зусім кайфова. На мой суб'ектыўны погляд, калі гульню ты вымушаны спасцігаць цераз нейкія форумы, фандомы і так далей. То бок атрымліваецца, яна не цэльная сама ва ў сабе і банальна не можа наладзіць поўнае паглыбленне ў геймплей. Нібыта распрацоўшчыкі проста не прыдумалі, як гэта зрабіць, адпавядаючы духу гульні. А як лічыце вы на гэты конт? Напішыце, калі ласка, ў каментарыях, давайте абмяркуем гэта пытанне. І гэта пытанне важнае, бо ствараць тут можна проста да чмурэння колькі ўсяго. Дзесяткі, сотні відаў усяго на свеце. Адной зброі ад драўляных мячоў ледь не да плазма-гармат нейкіх. А матэрыялаў, з якіх нешта можна зрабіць, гэта вам нават не перыядычная табліца элементаў. Ад колькасці разнастайнасці апошнія валасы на галаве заварушацца. Разумееш, што каб гэта ўсё ахапіць, пары гадзін увечары пасля працы відавочна не хопіць. Тут, пэўна, жыць трэба, нібыта ў нейкай мон. Ну а што ў сярэднестатыстычнага геймера часу, пэўна, не будзе. Будаўніцтва таксама з'яўляецца важнай часткай. Як я казаў вышэй, вам трэба будаваць хаты не толькі, каб бараніць сябе, а і каб прыходзілі новыя жыхары. Зразумела, ўсё абмежавана выключна вашай фантазіяй. Пачняце амаль што з каменнай пячоры, а скончыць можна велізарным палацам ці замкам, чаго насуваць у хаціну ад мэблі да аздаблення хопіць на любы густ. Гульня поўніцца тысячамі мілых дробязей, што верагодна спрыяе таму, каб бавіць тут час. Як сустрэць чарговага зомбі, які ноччу у дождж прыйшоў у дажджавічку, хоць ты яго ў хату запрасі, божых
можна ды гарбаткі налі. Безумоўна, тут ёсць мультыплеер, і вось тут ужо пэўна і пачынаецца тэрарыя. У некалькі чалавек пясочніца сапраўды такой і робіцца, напрыклад, у двух весялей рабіць усё, што можна. Капаць, абы капаць, будаваць і проста вандраваць па свеце ў пошуках чаго новага і абавязкова небяспечнага. Можна, безумоўна, сказаць, што гэта 2D Майнкрафт. Як некаторыя лічаць, адрозніваюцца яны толькі тым, што тэрарыю можна прайсці да канца. Умоўна. Тут ёсць босы, якіх трэба перамагаць, і іх абмежаваная колькасць. Ну а мы зараз падсумуем. Даволі хутка ты пачынаеш разумець, што тэрарыя не лёгкая вандроўка, якая хаваецца пад яскравай разнакаляровай вокладкай гульні для дзяцей. Яна складаная, з галінастым крафтам, і каб яе цалкам адчуць, трэба патраціць шмат часу, вельмі шмат. Але складанасць усё роўна штучная, за конт адсутнасці разумення, што, для чаго і за чым ідзе. Ёсць, напрыклад, моя любімая Еўропа Універсаліс 4 стратэгія, пагуляўшы якую хоць гадзін 15, не знойдзецца такога навічка, хто назаве яе лёгкай. І ў гульні ёсць, безумоўна, свая вікі, але я амаль ею не карыстаўся, бо гульня на працягу ўсяго часу тлумачыць, што і як працуе, і за што адказвае той ці іншы паказчык. Распрацоўшчыкі ж неяк здолелі зрабіць так, каб я спасцігаў гульню знутры, а не звонку. Але ж, нягледзячы на гэта, тэрарыя, безумоўна, чароўная і зацягвае вас у свае лапкі, дасканаліць свайго персанажа, будаваць хаты, упрыгожваць іх, шукаць новыя матэрыялы, вырабляць новую зброю, правяраць яе на ворагах. А галоўнае, кайфова паглыбляцца як мага далей у цёмныя таямнічыя пячоры свету тэрарыя, і, безумоўна, можна патраціць на гэта пэўны час. Але з чым яна можа якасна вылучацца ў 2022 для новага гульца на фоне выжывачоў апошніх гадоў, я не ведаю. Здаецца, што і сучасныя Валхеймы і іншыя могуць даць вам не менш станоўчых эмоцый. У мяне ўжо ёсць нейкая блогерская дэфармацыя, я проста не магу дазволіць сабе шмат часу патраціць на адну гульню, сядзець у ёй тыднямі, і таму аматарам тэрарыі мой агляд можа паказацца несправядлівым ці паверхневым, і, магчыма, яны будуць правы. Бо гульня такога кшталту патрабуе дасканалага вывучэння і шмат гадзін, каб цалкам адчуць, так бы мовіць, яе вайб. Як заўсёды, я чакаю на вашае меркаванне наконт тэрарыі і такіх гульняў. Улічваючы, што выжывачы зараз даволі распаўсюджаны, то, я думаю, ёсць што сказаць. Дзякуй вялікі ўсім, хто падтрымлівае маю справу рублём на Patreon. Вы дапамагаеце рабіць канал лепей і ісці да мэты, выдаткоўваць увесь час на развіццё беларускай гульнявой супольнасці і стварэнню новых праектаў. Унёсак за унёскам, крок за крокам. Пішыце каментарыі, стаўце свае панскія падабайкі, абавязкова пашырайце відэа сярод сваіх сяброў і знаёмых. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч.